Звычайна, калі кажуць пра рэйтынгі, маецца на ўвазе нейкі адзіны лінейны рэйтынг. Напрыклад, самы лепшы ці самыя горшыя кніжкі, самыя рамантычныя кніжкі, самыя прагматычныя кніжкі ці штосьці падобнае. Але праблема лінейных рэйтынгаў, што часта бывае цяжка такі складаны з'явы, як кніжка, фільм, культура ці іншая, размесціць на гэтай лінейнай шкале. Тут можна натхніцца ідэяй, якую я чытаў у кніжцы «Криптономікон». Там ёсць такі эпізод, што сям'я павінна была падзяліць спадчыну, бо маці пераязджала ў дом застарэлых. Было 5 братоў і сясцёр. Але меркаванні наконт каштоўнасці ў іх былі розныя. І гэта сітуацыя, як і звычайна, вырывала спрэчкамі і пераходзіла ва ўсё большы канфлікт. І паколькі ў гэтай сям'і паводле кніжцы усе былі з якаснай матэматычнай адукацыяй, напрыклад, універсітэцкія прафесары, то яны ўрэшце рэшт дамовіліся да дзіўнай працэдуры па сюжэце кніжкі. Гэта ўсё адбываецца на заснежаным парковішчы, на якім амаль няма машын, бо студэнты з'ехалі на вакацыі. І гэтае парковішча яны выкарыстоўвалі як адну вялізную сістэму каардынатаў, дзе яны расстаўлялі рэчы згодна з уяўленнем аб іх вартасці. У іх сістэме было 2 каардынаты – суб'ектыўная грашовая вартасць і суб'ектыўная эмацыйная вартасць. Кожная сям'я расстаўляла рэчы па гэтых каардынатах. Гэта запісвалася, і нейкі алгарытм павінен быў гэта справядліва раздзяліць. Сам алгарытм у кніжцы не прыводзіцца, толькі прыпамінаецца, што гэтая задача падобна на ўкладку рэчаў у заплечнік, а пра апошнюю ў матэматыцы мы ведаем, што яна NP-поўная, то бок для яе хутчэй за ўсё адсутнічае хуткі паліноміяльны алгарытм. І вынік спору там таксама амаль не прыводзіцца. Адзінае, што мы ведаем, гэта сюжэтны ход, што галоўнаму герою, сыну старэйшага сына, была вельмі патрэбна валіза з перфакартамі дзядулі, якая ні для каго не мела ні эмацыйнай, ні грашовай вартасці. Але адна з ягоных цётак гэта ўбачыла, што валіза для яго каштоўная, і вырашыла высветліць, ці сумленна працуе алгарытм ці не, і паставіла адну рэч далёка, якая была эмацыйна важна для яе, але яшчэ больш далёка па абодвум каардынатам паставіла валізу з перфакартамі. І ў адной з наступных главаў мы даведваемся, што ўдзячная цёця, якая трымала важную для яе рэч, падарыла галоўнаму герою валізу з перфакартамі, якую алгарытм таксама прысудзіў ёй. Мы з вамі не будзем дзеліць ніякую спадчыну, але сам сюжэт цікавы, што можна рабіць не аднамерны, а двухмерны рэйд. Хачу паказаць, як гэта можна карыстацца на рэйтынгу, які сёння зраблю. Гэта рэйтынг кніжак, што чытаў. Збольшага тут кніжкі, якія мне падабаюцца, але будуць і выключэнні, каб адмыслова паказаць, як гэта працуе. Па гэтым наборы зможаце пабачыць, што ў маім густе фэнтэзі і фантастыка. Гэта не ўсе кніжкі, якія мне падабаюцца ці чытаў, але тыя, пра якія мне было б цікава паразважаць і размеркаваць у гэты двухмерны рэйтынг. Для мяне асабіста гэта было цікавае і нетрывіяльнае практыкаванне. Але я з ім справіўся і магу сказаць, што калі вы нешта такое будзеце спрабаваць зрабіць самі, памятайце, што чалавеку складана ацэньваць абсалютныя велічыні, але значна прасцей параўноўваць рэчы паміж сабой. Напрыклад, гэтая рэч больш чырвоная, чым гэтая, а гэтая больш цяжкая і таго падобнае. Часамі пры стварэнні такіх параўнанняў могуць узнікаць сітуацыі, што прыходзіў да стану, што я не магу вызначыць у пары кніжак паміж імі па адным з крытэрыяў. Гэта цалкам нармальна. Проста я ставіў тады некалькі кніжак на адно месца, што яны больш якасныя за адну кніжку, але менш якасныя за іншую, і гэтак далей. Вы павінны самі знайсці нейкі такі ўнутраны баланс. Для прыязнасці для мяне быў важны момант, як часта я гэту кніжку перачытваў і як лёгка яна чытаецца, успрымаецца. А ў каардынатах якасць мне ўваходзіла якасць і арыгінальнасць створанага сусвету ў першую чаргу, але таксама і моўная якасць тэксту. Вось якія кніжкі мы будзем сёння разглядаць.
Раней узгаданий криптонавікон Ніла Стивенсен. Чарівник Земномор'я – Урсула де Люїль. Хроніки Нарнії – Клайва Льюїса. Володар Перстенків – Джона Толкіна. Серія книжек Орден Манускрипта – Теда Уільямса. До того, як ми маємо обличчя – Клайва Льюїса. Сільмаріліан – Джона Толкіна. Серія книжек про Вольху Редну від Вольги Громыка. Чоловік, який сміється – Віктора Гюго. Восі, по яких ми будемо розкладувати, це ось приязності – вертикальне, і якості – горизонтальне. Безумовно, суб'єктивної приязності і суб'єктивної якості. Так, де їх і стосуйтесь. Для мене було більш цікаво показати математичний погляд, і як двохмірний рейтинг можна перетворити у одномірний, що ми і зробимо наприкінці. Перша книжка «Криптономікон» Ніла Стивенсена. Де ми взяли ідею двохмірного рейтингу, і книжка треба відзначити вельми незвичайна. З'являючися цілком мастацькою, вона місцями звертається до мостих математичних ідеїв. Там бувають малюнки графіків, і вогулі спробуються дати зазирнути у гэта незвичайний для обывателя сусвет на новому ненудотному зроўні. Яна, як на мене, доволі якісна, і шмат кому могу параіць. Там одночасово некалькі герояў, які дзейнічаюць у прамежкі часу, аднесеныя амаль на 60 год. І толькі па крысе ўсёй сюжэтнай лініі звіваюцца ў адно шматмернае палатно. Але на мой густ яна вельмі бруталістычная. Ніл Стывенсен часта наўмысна падкрэсліва нейкі фізіялагічны аспект, як бы здымае з чалавека чалавечнасць. Веды адкуль такое бярэцца, але гэта знішае маю суб'ектыўную прыязнасць. Таму я натрапляю вышэй за сярэднюю якасць, але я маю да яе нізкую прыязнасць. Наступная кніжка «Чараўнік земнамор'я» Урсулы Ле Гвін. Гэта, безумоўна, адна з моіх самых улюбёных кніжак. Яе чытаў вельмі шмат разоў, і пэўна яшчэ буду чытаць, магчыма ў арыгінале. У любым выпадку гэта была важная для мяне кніга. Там вельмі цікавы сусвет і вельмі цікавы погляд на чараўніцтва, на якім збудавана ўся філасофія створанага сусвету. Таму, калі буду ставіць яе ў нашых каардынатах, у яе будзе максімальная прыязнасць. Але якасць я паставлю крыху-крыху ніжэй за максімальную. Бо калі параўноўваць у Золадаром Прасцёнкаў, у Лівін тут вельмі арыгінальны сусвет, але сама ідэя жанру фэнтэсі была закладзена творамі Толкіна, і Льюін працягвае саму ідэю жанру. Таму яна трапляе амаль у верхні правы кут. Трэцяя кніжка, якую мы разглядаем, гэта «Хроніки Нарніі» Клайва Стэплза Льюіса. Гэта кніжка, у якую я таксама безумоўна ўлюбёны з самага дзяцінства, калі яны пачалі выходзіць асобнымі хронікамі ў даволі адвольным парадку 90-х гады. Я іх перачытваў некалькі разоў таксама дарослым, у тым ліку яны дапамагалі мне ўзмацніць польскую мову, бо я чытаў іх таксама па-польску і чытаў таксама беларускі пераклад. Таму па прыязнасці яна на максімальным узроўні, як і «Чараўнік земнамор'я». Але па якасці яна не такая высокая, як у Толкіна ці Ле Гвін, бо там крыху больш ласкутны і супярэчлівы сусвет, як гэта характэрна для казак, чым для фэнтэзі. Вядома, Толкін і Льюіс вельмі сябравалі, але спрачаліся за наяўнасць персанажа, падобнага да Святога Мікалая ці Дзеда Мароза у першай напісанай хроніцы. Бо Толкін даводзіў, што гэта супярэчнасць. Трэба памятаць, што гэта ў першую чаргу дзіцячая літаратура, і Льюіс не ставіў задачу прапісаць не парадаксальны сусвет, як гэта робіць Толкін ва «Уладары Пярсцёнкаў». Таму змяшчаю крыху лявей, чым «Чараўнік земнамор'я». Калі мы столькі казалі пра Толкіна і «Уладара Пярсцёнкаў», самы час паглядзець і на яго. Гэта, безумоўна, кніжка, якую я шмат чытаў, і, напэўна, амаль столькі ж, як «Хроніки Нарніі» ці «Чараўнік земнамор'я». Але трэба адзначыць, што яна крыху меней мне прыязная. Безумоўна, гэта архісуб'ектыўна. Можа таму, што гэта не было першая фэнтэзі, якую я чытаў, і адсутнічаў эфект сюрпрызу, можа і штосьці іншае. Але безумоўна, гэты твор мае найвялікшую якасць.
У Толкін, будучи професором філалогіі, пайшоў насуперак тагачасным уяўленням, што можна пісаць як сур'ёзную літаратуру і якую можна пісаць сур'ёзную літаратуру. На пачатку раман быў спатканы даволі халодна, але замеў сваіх адданых прыхільнікаў і стаўся магутным культурным міжнародным феноменам. І ўсе фэнтэзі ідзе збольшага праз пралом у муры, які прарубіў для нас Толкін. Таму яна аказваецца тут на правым баку, але не на самым версе. Яшчэ адна фэнтэзі, якую вельмі люблю, якую шмат разоў чытаў, гэта серыя кніжак пад агульным загалоўкам «Ордэн манускрыпта» Теда Уільямса. Яна нават большая па аб'ёме, чым «Уладар пярсцёнкаў». Гэта таксама эпічная глабальная фэнтэзі. Так як кніжка ідзе па праторным шляху, я не магу паставіць ёй на вышэйшую адзнаку па якасці. Тэкст у ёй вельмі смачны і сакавіты і застаецца такім нават у перакладзе. Але сусвет у яе даволі тыповы фэнтэзійны, хоць безумоўна дастаткова арыгінальны і не паўтарае толкінаўскі. Уільямс нават іранізуе, у яго няма эльфаў, у яго зусім іншыя істоты, сітхі і норны, але людзі часамі іх называюць эльфамі. То бок, каго мы клічам эльфамі, гэта нешта іншае, але яго істоты таксама бессмяротныя, як і эльфы Толкіна. Кніжка, якую смела магу усім раіць, але па абодвух параметрах гэта не максімум, хоць даволі высока. Яшчэ адна кніга Льюіса, даволі непадобная на яго хронікі Нарні. Да таго, як мы маем аблічч. Я ставлю ёй максімальную якасць. Яна спрэс прасякнутая алегорыямі і падымае псіхалагічныя і тэалагічныя пытанні. Гэта перасэнсаванне старажытнагрэцкага міфа аб псіхеі з пэўнымі містычнымі элементамі. Не хачу сапсаваць уражанне тым, хто не чытаў, бо кніжка не вельмі знаная. Яна, безумоўна, вельмі хрысціянская кніжка, як шмат што ў Льюіса. Калі ж казаць пра прыязнасць, яна, безумоўна, больш прыязная мне, чым Ордэн манускрыпту, але менш, чым Уладар пярсцёнкаў, і займае сваё пачэснае месца на правым баку. Яшчэ адна кніжка Толкіна, якую мы сёння разглядаем, гэта Сільмарыльян. Тут даволі цікавая сітуацыя. Гэта безумоўна якасная, але вельмі спецыфічная кніга. То бок, гэта не такая мастацкая літаратура, якую большасць сучасных чытачоў будзе чакаць. Гэта сапраўдны эпас, кшталту Эды ці Калявэл. Шмат каму чытаць яго будзе непроста. Тут яшчэ адзін момант. Джон Толкін яе не выдаваў і не ствараў як асобную кнігу у тым выглядзе, якім мы яе маем. Гэта зрабіў яго сын Крыстафер, які таксама ўжо спачыў. Ён працаваў над рукапісамі, якія яго бацька пісаў на працягу 10 год. І мы не ведаем, які б варыянт версіі ўзяў бы Джон Толкін у канчатковы варыянт. Таму па ўзроўні якасці я пастаўлю высока, як хронікі Нарніі, але не максімальна. Што да прыязнасці, то я пастаўлю яе пасярэдзіне, бо часамі яе проста цяжка чытаць. Ты часамі проста пачынаеш тануць у бясконцасці месцаў, імёнаў, і нават даведнік у гэтым не шмат дапамагае. Я яго чытаў, больш чым адзін раз, але мая першая спроба была яшчэ ў падлеткавым узросце. Бо Сільмарыльян быў у мясцовай бібліятэцы, а ў Уладара пярсцёнкаў не было. Скончылася ўсё гэта чытальніцкай паразай. Я прачытаў яго ж значна пазней у дарослым узросце. Не магу назваць улюбёнай кнігай, але там ёсць безумоўна выдатныя моманты. Напрыклад, тое ж стварэнне сусвету праз спеў. Таму Сільмарыльян трапляе сюды. Як вы бачыце, я вельмі люблю фэнтэзі. Але трэба добра усведамляць, што фэнтэзі сталася адным з эксплуатацыйных жанраў у 20 і 21 стагоддзі. Таму ў гэтым жанру шмат не вельмі якаснай літаратуры, дзе проста выкарыстоўваецца антураж для стварэння сапраўднага нетрывіяльнага сусвету. Эльфы, гномы, хобіты, вампіры, ваўкалакі, спрэс прадстаўлены ў гульнях, кніжках і фільмах. Пастаўлена ўсё гэта на канвейер. Пры гэтым такая лёгкая літаратура
можа быць часамі вельмі прыязнай, калі вы проста жадаеце расслабіцца і разгрузіць мазгі. У якасці такіх кніжак прывяду серыю кніжак пра Вольгу Рэдную ад Вольгі Грамыка ў стороны ёй ласкутным сусвеце Белорыі. Яна спрэс выкарыстоўвае існуючых істотаў з другіх кніжак гэтага жанру, але часта перакульваючы стэрэатыпныя вобразы. Вампіры яе добрыя і шляхетныя, людзі сквапныя, эльфы ганарлівы на пустым месцы і гэтак далей. Не чакайце тут якасці і арыгінальнасці. Хоць я, безумоўна, чытаў і менш якасныя кніжкі ў гэтым жанры. Але ў свой час гэтыя кнігі дапамаглі прыемна бавіць час. І я іх некалькі разоў перачытаў. Таму па шкале прыязнасці і на вышэй за сярэдні ўзровень, крыху ніжэй за лордам манускрыпт. Аддадзім крыху ад жанру фэнтэзі і паглядзім на кніжку зусім іншага кшталту. Чалавек, які смяецца Віктора Гюго. Я адмыслова ўзяў гэту кнігу ў спіс, каб паказаць, як працуе рэйтынг. Бо гэта кніжка мне не падабаецца. Адпаведна, адразу кажу, што яна трымае ад мяне нуль па восі прыязнасці. Я літаральна проста не змог яе дачытаць. У свой час я бачыў фільм па гэтай кніжцы, таму мне было цікава ўзяцца за яе, але мы не пасябравалі. Па-першае, яна не напісана ў той дынаміцы, што я люблю. Там вельмі шмат статычных. Магу прыпадобніць яе да выкшталцоных скульптурных фігур, якія перасоўваюцца па сцэне, замест выступу жывых актораў. Па-другое, мне як навукоўцу яе вельмі цяжка чытаць, бо яго самаўпэўнена, часамі проста пераходзіць у пыху дасягненнямі 19 стагоддзя, спрабуе тлумачыць розныя рэчы. Але паколькі ён сам не быў навукоўцам, ён верыў у тагачасным дасягненні і тлумачэнні болей за саміх навукоўцаў, што ўрэшце у 21 стагоддзі выглядае вельмі бздурна, бо пэўныя тэорыі проста не пацвердзіліся. Так мы дакладна ведаем, што ірландская мова і баскская мова зусім не роднасныя, хоць гіпотэза пра іх роднаснасць існавала. А ўсе яго разважанні пра электрычнасць і шторму зараз проста немагчыма чытаць. У той жа час не магу адмовіць ёй у пэўнай якасці. Але амаль безумоўна адсутнасць прыятнасці ўплывае на маю адзнаку. Яна трапляе ўніз нашай каардынатнай прасторы. Вось мы расставілі па нашых каардынатах усе 9 кніжак. А зараз мы паглядзім на гэта з матэматычнага пункту гледжання. Ці можна гэты двухмерны рэйтынг перарабіць у аднамерны рэйтынг? Адна з магчымасцяў – гэта проста скласці каардынаты. Гэты падыход, безумоўна, мае сэнс, але ў нас крыху атрымліваецца кампрамісны варыянт, дзе адсутнасць якасці можна кампенсаваць проста крыху большай прыязнасцю. Больш экзатычны і цікавы варыянт атрымаецца, калі мы возьмем множанне каардынатаў. Гэта фактычна адпавядае лагічнаму злучніку і. Кніга прыязная і якасная. Назовем вынік метарэйтынга. Крывыя пастаяннага метарэйтынгу з'яўляюцца гіпербалай. І ў нас атрымаецца наступны парадак згодна з метарэйтынгам, дзе 1 гэта максімум, а 0 гэта мінімум. Першае месца ўладар пярсцёнкаў і чараўнік земнамор'я з 0.92. Другое – хронікі Нарніі і да таго, як мы маем аблічча з 0.83. Третє – Орден Манускрипта з 0.57. Четвертое – Сильмариллиан з 0.42. Пятое – Серия про Вольху Редную з 0.11. Шостое – Криптономикон з 0.10. И нарешті сьоме – Человек, який сміється з метарейтингом 0. Ось такий натхнений математикою отримався у мені книжний рейтинг. Калі вам было цікава, ставце падабайкі, каментуйце, падпісвайцеся на канал. Бывайце!